Что-то я сёння лахануўся і першы раз пачаў стрым на гадзіну раней, чым яго запланаваў. Ну, спадзяюся, што зараз людзі ўсё-такі падыдуць і буду трындзець не сам з сабой. Дарэчы, рэдкі выпадак, што я ў куртцы ў Ереване летом. Такое таксама бывае. Вецер вельмі часта моцны вечарамі ў Ереване. Гэта прям нармальная з'ява, але сёння ён прям больш моцны, чым звычайна, і аж да плюс 19 тэмпература упала. І пасля 37, прыкіньце, гэта холодна. Акліматызуюсь цяпер і пад ереванскі клімат. Капец. Ну што, гаспадарства, пачакаць крыху, ці не пачакаць, ці проста пачынаць. Я разумею, што большасць людзей будзе глядзець это ў запісе, хутчэй за ўсё, таму што, о, кацяр, прыбег міма. Таму што зараз адбываецца куча розных акцый у Европе, там на 2 гадзіны менш часу, чым тут. Яшчэ абсалютна дзіцячы час. І ці дойдзе хто-небудзь да майго стрыму, невядома. Ну, пакуль ніхто не завітаў, ну, YouTube, конечно, малайца. Я не ведаю, што гэта за фігня, но вось такая є. Але мінулы раз хаця б адзін чалавек зайшоў і напісаў пару каментаў. Што ж, ладно, пачну з таго, што, як звычайна, я беларус, поэтому веду канал свой по-беларуску, и поэтому тут все будет по-беларуску. Ну, и кто завітаў на мой канал, згодны, любой человек, что живе Беларусь, слава Украине, и Сакартвела гумар плюс. И Путин хуйло. Ну так, між іншим. Ну что, господарство, давай, YouTube, не займайся фигней, подкидывай народ. Да. Такое ўражанне, што хтось на мой канал паскардзіўся, і поэтому у мяне вот такія фокусы. Ну, я скардзіўся на Азаронка з розных каналаў, з гэтага ў тым ліку. І на Азаронка бочкі каціў. Магчыма, по гэтаму штосьці дзесьці прылецела, хаця не паказвае на гэта нічога ў наладах у YouTube студыі. Ладно, зараз мы проверим по-іншаму. Зойдем на свой стрым з іншай прылады і пагляжу, што і як там адбываецца. Ну, а пакуль паставлю вось так. На что трэба на по-іншаму. Дзіўна, конечно, дзіўна, что тут творыцца. І гэта ненармальна, то, что творыць YouTube сейчас з моими стримами. Мог бы хотя б выпадковым людям подкинуть, але і гэтага няма, і гэта ненармальна. Так, ну что, так меня таксама ж нормально бачно і чутно, я так разумею. Буду пакуль што так і праверу, што у меня тут на стриме робіцца. Интернет раздача ідзе. Якщо в описанні я потім напишу господарство, коли я почав стрим по-сапраўднаму. Так, ну зараз будемо поглядеть, що тут і як показує. Угу. Так, всякую ерунду покуль показываю. О, показало, что
ідзе оповещение. Значит, справа все ж не в Ютубе. Ну вот. Я навіть, а от тепер бачно, один чоловік летить. Ну, значит, неудалый час. Значит, доведется мне трындеть самому с собой, различиваючи, что в записи народ поглядеть мой стрим. Ладно, так само бывает. Холеру съем, хай будет так. Что ж, я калі збіраўся рабіць гэты стрым, а зрабіць тут не вельмі багата чего можна, акрамя стрыма, потому что в Ереване белорусов активных фактично нема, ну, скажем так. Я и еще 2 человека на дадзены момент, хто, в принципе, хоть як-то штосьці готовы рабіць. І хаця б просто тупо сустракацца і дапамагаць адзін аднаму. Шкада, што вот так. Гэта прямо трындзец, але як є на дадзены момент. Хаця акцыю, дарэчы, сёння правёў адну. Калі раптам хто зойдзе ў запіси, то я в самом конце стрима расскажу, что, где и як я зрабіў. Гэта, я думаю, будзе крышачку цікава. Як можна на роўным месцы штосьці зарганізаваць. Ну, а наконт таго, што я сёння раскажу, ведаеце, я сколькі не гавару з людзьмі, і практыка показала, што большасць людзей, акрамя таго, што адбывалася в іх рэгіёне у час пратэстаў паслявыбарчых 2020 года не особо ведаюць. Здавалася б, вось медыйныя рэчы, пра якія нават пісалі, паказвалі дзесьці на разнастайных каналах, што медыа, што блогераў. Але гэта інфа прайшла міма людзей. Чаму? Таму што ўсе былі занятыя тым, што рабілі штосьці на месцы, як я разумею. Ну, а я па роду сваёй прафесійнай трансфармацыі, блогерства, яшчэ тады капаўся, круціўся і сачыў за інфапрасторай, насколькі это было магчыма. Ну, і поэтому ведаў больш-менш пра розныя рэчы з іншых рэгіёнаў. Але падрабязнасці ўсё роўно не ведаў. Як бы гэта не было прикольно. Поэтому можно кучу, сотні эфиров зрабіць, якія не будуць падобныя адзін на адзін, тому што людзі будуць расказваць, што ў іх адбывалася в розныя часы в розных рэгіёнах. Так, дарэчы, паспрабуем. А як тут ставіцца цяпер падабайка? Незразумела. YouTube, конечно, офигеть, як прикольно все зрабіў. Нават не ведаю. Павітайце, павітайце. Павітаем. І вось, мяне попросили рассказать, что и як было тады в маленьких городках. Ну, за все городки маленькие я рассказать, на жаль, не могу. Потому что так само я нават про суседнія гарадкі, дзе што было, такія як Ляхавічы, Клецк, Луйнец, што тады адбывалася в 2020 годзе, на дадзены момант не ведаю толком. Было б цікава, каб хтосьці, хто час в эміграцыі з гэтых гарадкоў, напісаў мне ў каментах, скантактаваліся і зняць эфір, дзе падзяліцца тым, што і як адбывалася. І так, про своих Ганцевича. Ну, Ганцевича адзначылі в 2020 годзе нашмат раней, чым многія іншыя гарады. Яшчэ весной, калі толькі набіраў абароты ковід, ён яшчэ тады так не вельмі моцна быў ударыў.
Калі нават яшчэ перадвыбарчая гонка не была афіцыйна аб'яўленая, ко мне ўжо прыходзілі людзі, якія на той момант лічыліся мне як сябрах. Ну, хаця я насамрэч падазрываў, што гэта людзі, якія ко мне прыстаўленыя, амаль не сумняваўся. Прывітанне, барсук. Ты ж не думаеш, што я абсалютна табе давяраў увесь час? Ну, калі так, то ты наіўны. І закідвались такія штукі, як, напрыклад, перадаюць внутренних войскаў, хто там служыць, з міністэрства внутренних справ, што каб ніхто не выходзіў, таму што всех будуць гасіць па-чорнаму. Ну, правда, трэба прызнаць, што гэта так і адбылося. Дарэчы, прикольна, конечно. Мне на стрыме дагэтуль толькі я. Ну ладно, так бывае. Ну, націснем хаця б што-небудзь яшчэ. От зараз сам собі камент напишу. З іншага канала. Зараз павінен ад мяне камент прыйти. Мне ж, як і атрымалася. Ну, канала я насамрэч як дурны фантикаў панарэгістраваў. Ну што, пан Зміцер, который я, ну, вітаю. И, само собой, люди были захопленные ковидом, починались смерти немотивованные, як так можно сказать, якія люди не могли патлумачыць, тому что помирали люди абсолютно здоровые. Людей гэта, само собой, напруживало. Люди кинулись дапамагаць адзін аднаму, раіць, што як рабіць. В маім горадзе, напрыклад, адзін хлопчык-прадпрымальнік, які на той момант лазерам выразаў розныя рэчы, стаў маскі аднаразовыя для медыкаў рабіць бесплатна за свой кошт. Люди спрабавалі выжыць. Калі Лукашенко зладзіў парад на 9 траўня, великая, не все, але великая колькасць людей была просто в шоку. Да кругом же трындец, што робіцца, які парад. Людей вельмі моцна бесіла то, як рэагаваў наогул Лукашенко на то, што адбывалася у тым годзе з ковідам. Прабачце. Успрымалі гэта як неадэкватныя паводзіны. Ну, сказаць, што Лукашенко адэкватны, у прынцыпе, ніколі нельга было. А тут ён быў пацвердзіў на всю катушку, які ён є. З аднаго боку, людзі былі ў шоку, з іншага боку, кожны разумеў, што ніхто не ведае, можа, ты памрэш заўтра. Гэта адбівала страх у людзей. Людям просто становилось не страшно, у прынцыпе, таму што можа быць страшней, чым памерці. Или што у цябе памрут, напрыклад, твои бліжэйшыя родзічы, не дай бог, дзеці. І по гэтай простай прычыне людзі гублялі страх. Я, дарэчы, в описании оставлю в ближайшие дни спасылку на ролик, в якім я рабіў інтэрв'ю, зноў жа, весною яшчэ, з дзяўчынай псіхалагіняй, якая займалась в тым ліку вывучэннем псіхалогіі праз гісторыю. Яна яшчэ весной сказала прыкладна, што, як будзе развівацца. Не, яна гаварыла пра то, якія тэндэнцыі бывалі ў гісторыі в розных сітуацыях. Але яны вельмі чётка клались на то, што адбывалася в Беларусі. Поэтому зноў жа, тут калі ўзгадаць, што выбух 20-го года з пратэстамі быў для кого-то дзікай навіной, нечаканасцю, ну, гэта я вам скажу, толькі калі чалавек абсалютна не цікавіўся ні псіхалогіяй, нічым. Таму што
вельмі часта разнастайныя рэчы масавыя зараждались менавіта ў час самых крепкіх эпідэмій. Агромная колькасць, напрыклад, паўстанняў тады пачыналась. Зарадзілись вельмі шмат якія карнавалы. У людзей скапліваецца напружанне, якое трэба неяк выплеснуць. І калі ўлада разумная, яна дапамагае людзям бяспечна, напрыклад, арганізуючы карнавал яе выплеснуць, не гледзячы на рызыку. Ну, я сюды 9 траўня ад значэння такі карнавал не адношу, тому што гэта прама з іншай песні. Ну, а тупыя ўлады пачынаюць ціснуць на людзей, запужваць і атрымоўваюць выбух, какое-нибудь паўстанне, пратэсты, што адбылося, дарэчы, в Беларусі. Тому в этом плане было все предсказали. Ну а что же в моем городку? В моем городку люди жили, занимались, читали, цікавились. Коли пошли уже ездить по Беларуси компании агитационные, у нас было несколько месяцев, где сбирали подписи. За Тихановского збирали, за Бабарыку приезжали. Ну, за Тихановского, хотя... чтобы высунуть его кандидатом в президенты, и все так. И для нашего, здавалось, невеличкого городка черги были вельми немаленькие, насколько я памятаю. К Бабарыке было меньше, але все равно люди шли, а вот за Тихановского валили да. У меня было с работой так само. Я тады на территории, где было всего 3 чалавекі аховы, працаваў. Ну, мне пашанціла, не быў на самой актыўнай тэрыторыі той арганізацыі, дзе працаваў. Дзякуючы гэтаму я доўга не хварэў ковідам. Захварэў фактычна адным з апошніх. Здаецца, да, ў 21 годзе ўжо я захварэў весной. Вот так. А сменшчык мой, напрыклад, на той момант быў адзін з сменшчыкаў пратэстант, актыўны пратэстант. І ён вельмі хутка забалеў. Ён забалеў ў пачатку лета 2020 года. Трэці зменшчык доўга трымаўся і, здаецца, ён так і не перахварэў ковідам, калі я нічого не блытаю. І вось на гэтым фоне жартики Лукашенки, люди самоорганизуются, дапамагаюць адзін аднаму. А у нас яшчэ є такая штука ў Ганцевічах, на той момант была, цяпер уже нема, як незалежная папіровая газета «Ганцевіцкі час». Калісьці правёў аналіз Ігор Тышкевич, такі аналітык, і прыйшоў да высновы, што в малых гарадках, мястэчках і сярэдніх найбольш людей выходило на протесты там, где были недержавные СМИ. А в моем городе прям было мое недержавное, хоть маленькое зусім на той момент СМИ, мой канал. Ну, мне довольно абмежаваны круг людей ведаў тады менавіта як блогера. Але тым не менш гэта быў далёка не нуль. І самае цікавае, што мне глядзелі не самые маленькие люди в моем городе, включаючи тих же прытрымальнікаў. І Ганцевскі час. О, прывітанне, хтосьці яшчэ завітаў на мой стрым, што мяне радуе. Ну, працягнем. По гэтаму в нашым горадзе, напрыклад, спрабавалі зладзіць агітацыю за выборы, за подпіс на нейкіх кандыдатаў. Наш город, мой Ганцевічы, родны город Брэсцкай области, быў праславіўся тым, што адзін з самых першых жорсткіх разгонаў быў. Тады, здаецца, каля 40 чалавек арганізавалі. Гэта яшчэ было да 9 жніўня 2020 года задоўга. Это у меня в такой позе, шея пачынае балець, прабачце. Самае цікавае, што менты тады прославились на всю Беларусь, як, напрыклад, сталі, як в Америке было, коленам на галаву аднаму з тых, кого затрымлівалі. Стаў звычайны гаішнік
Уладу, походу, решил был показать. Ну, на счастье, не забил человека, так як это было здарылось в Америцы. Я ведаю, што затрымалі некаторых людзей, якія ў прынцыпе наогул не былі на плошчы, просто праходзілі побач, а так за кампанію, на всякі выпадак. Тады было ўжо вельмі чётка стала зразумела, куды ўсё коціцца і як ідзе застрашванне. Ну і плюс, калі вы памятаеце, Лукашенко як выбарчую кампанію ездзіў чыста па вайсковых частках. Он наогул з людзьмі не сустракаўся, ну сапраўды, а навошта? Яму ж трэба было людзей разганяць. Быў момант, калі павінна была прыехаць з агітацыйнай кампаніяй, зрабіць мітынг Ціхановская ў наш горад. Інфа вельмі хутка разышлась. Я тады быў на працы, па гэтаму спісваўся са сваімі сябрамі, знаёмымі, хто гатоў быў туды схадзіць. І людзі казалі, што ў нашым горадзе, ў парку гарадскім, які паміж, забыў, быўшы універмаг, гандлёвы цэнтр цяпер, і райвыканкамам, што сабралось было 300 чалавек. Для майго невялічкага гарадка гэта, я скажу, нехілая колькасць людзей. Ну і было якое ж расчараванне, калі паведамілі, што не впусцілі Ціхановскую ў наш горад. Матывавалі тым, што эпідэміялагічная сітуацыя неспрыяльная, па гэтаму нельга праводзіць масавыя мерапрыемствы. Вай. Ну, хаця гэта была не вельмі навіна, калі трэба як-то не пусціць. Сказаць, што вельмі багата мітынгаў праходзіла ў нас, я не магу до саміх выбараў. Але быў ж выпадак, калі выйшлі былі за кагось з кандыдатаў сагітаваць зноў жа ў той жа парк, дзесьці праз тыдзень ці два, пасля того, як павінна была прыехаць Ціхановская. Маладыя хлопцы і дзяўчаты. Наш горад адмеціўся зноў людзей вельмі жорстка збілі і закрылі ў каталажцы, у ганцавічскім абезьянніку. Хадзілі чуткі, што маладзёнаў, а іх было небагата на той момант, вельмі моцна збілі, камусьці нават ныркі адбілі. Рэбра былі ў людзей паломаныя. Пры разгоне акцыі, калі затрыманы было 40 чалавек ранейшай, збілі журналістаў ганцаўскага часа. Прям в прамым эфіры пофіг было, што там камеры здымаюць, паказваюць. Адным словам, людзі ў пагонах думалі, што яны прямо цары, богі, ім все дазволена. Но яны дагэтуль думаюць менавіта гэтак, на жаль. Поэтому в будучыні я лічу, што абавязковай трэба будзе ілюстрацыя по чэшскаму варыянту. Максімальна хуткаму і даволі жорсткаму. Цікава, што мяне ўсяго 2 чалавека, включаючы, што я адзін. Хто мяне яшчэ глядзіць? Напішыце, калі ласка, хаця б прывітанне, щоб я паглядзеў, хто там. А то так крышачку сумна насамрэч гаварыць самому з сабой, спадзяючы, што в запісю паглядзяць дастаткова народу мой стрым. Мой які таварыш майор глядзіць, прывітанне тады. Раз так, дарэчы, трэба паглядзець, а можа напісаў, я тут бочкі ганю. І ніхто больш не напісаў, але ж хтосьці, кроме мяне, глядзіць мой стрым. Ну, одним словом, все поступово катилось до того, чтобы отбылись выборы. По всей Беларуси становились, как подписаться за кандидатов у президенты чергами огроменная колькость народу. И многие наши соседи, мои сябры украинцы, например, здивлялись, да ковид же, карантин. Ну, у іх быў карантин жорсткі, нельга было нават на вуліцу выходзіць.
только когда у тебя собака. Я собак, котов передавали люди по подъезду один одному, чтобы люди могли хотя бы выйти прогуляться. А у вас, черги, люди что, не боятся захвореть, померти? Ну, прикиньте. Люди так успрымалі гэта. З аднаго боку бояліся, з другого боку всіх бесіло то, што, негледзячы ні на што, все это игноруется, ничего не робится с того, что у соседей. Люди хотели просто штосьці поменять. Хотели поменять, хотели переменов. Поэтому вот так отбывалось. С самого 9 жнівня я пошел, 8 жнівня на выбор я пошел одним з самых апошніх, в апошнюю годину голосования. Апрануўся свою белую вышиванку с долгими рукавами. Якое ж моё было здзіўленне, калі я там убачыў, напрыклад, пані Ольгу Мелехавец, мою былую аднакласніцу. Яна не настаўніца, ніхто. Звычайная прадавачка з крамы гарачы хлеб. Вот у нас, думаю, что амаль все чальцы выборчих комиссий были только со сферы адукации. Не, я вам скажу, что практика показывает, что не только. Пришел, проголосовал. На той момент, кроме чальцов комиссии и милиции, никого на участку не было. Посидел каля участку, я не ведаю сколько. Уже, каб не склусить, 10 паўгадзіны, гадзіну посидел. Думаючи, ці можа што будзе адбывацца. Нічого, на жаль, як мінімум в том месцы не адбывалось. І я пайшоў дадому. Стаў спрабаваць шерсціць, што ж робіцца дзе па Беларусі. Мяне, як я уже говорил в іншых эфирах, я человек падрыхтаваны, я ведаў, як зрабіць, што ў мяне быў інтэрнэт. У мяне быў. Так, ён таксама быў з перабоямі, але ён быў. Я читал новины в Телеграме и вырашыў, что раз я з тых людзей, якія падрыхтаваныя і ведае, як зрабіць, чтобы атрымаць інфу, трэба зрабіць, чтобы іншыя людзі таксама яе малі. І страчыў смс-кі. Набіраў і адпраўляў всім сваім контактам столькі смс-ок, что у мяне к концу ночи руки дрыжаць стали от напруги. Пакуль телефон з рук не выпаў, я страчыў смс, залазіў, глядзеў, чытаў, праглядаў відэо, рабіў агляд іхні кароткі в смс-ках і адпраўляў людзям. Дзякуючы гэтаму даволі багата хто в тых жа Ганцевічах, як багата, некалькі дзесяткаў чалавек, але ведалі, што дзе адбываецца. І, дарэчы, ведалі мае сябры в Украіне в прамым эфіры. Хотя многие из них, треба признать, потом сказали, что яны глядели и про Telegram, про YouTube некоторые трансляции, хоть и с перерывами. Мало кто сейчас говорит про то, что, на якім фоне наогул все ішло к выборам, акрамя ковид. Была огромная колькасць людей, якія выступали просто за бойкот. Не удзельнічаць, ничего не рабіць, игноровать эти выборы. Як вам сказать. Это, конечно, цікавы падыход, але і тады быў, і цяпер супраць яго, тому что гэта, мабыць, ідэальнае, 25-й год уже. Псевдовыборы апошнія показали, что в системе Лукашенко вот прям гэта ідэальны трэба, чтоб ты сидел, ничего не рабіў и молчал. А явку яны уже сами як-нибудь забеспечаць, и правильное голосование таксама. Поэтому я змагаўся з этими людьми всеми доступными способами, агитацией, само собой, яким іншым способом. Большая частка людей, якія за это топили, были формально на моим боку, просто падыходы у іх были розныя, адрозныя ад моих. Прикольно, 2 человека и некі маўчун. Сидеть. YouTube, конечно, прикольный, но
Ну не может так быть, что прям один человек зашел на эфир и сидел и глядел. И другие стрим запор таки. Третий навод за 2 дні. Это ненормально. Вот, человек вышел. Теперь гляжу только я. Что ж, спадарство, я хотел, конечно, и вельми развить тему, але ну не цікаво говорить самому з собою. Про то, як я пам'ятаю падыходы до 9 жніўня, в принципе, я рассказал. Ну, одно расскажу, як я лічу, ці варта это все было того. Само собой варта. Чому? Мы паспрабавалі, каб не Россия, не падтрымка России, она была и вельми прамая. Прамое вмешальніцтва ў наши выборы была своей фізічнай актыўнасцю. Прыслалі журналістаў 2 самолеты, калі наши страйк зладзілі, и телеканалы повинны были просто стать. Было заявлено, что подогнана Росгвардия до межаў, что калі что введуць и дапамогуць отбиваться от белорусов. И это вельми дзейнічала на людей, но это стрымлівала багата ў чым людей. И поэтому все пошло крышечку не так, нават вельми не так, як спачатку многие, и я в тым ліку, спадзявались. Скажу еще только такую штуку напоследок. Ось, ці варта выходить на разные акции за межами, проводить их. За их же переслед криминальный отбывается, тиск, рызыка. А сенсу, маўляў, ніякага няма. Я вам скажу так, сенс насамрэч є. Ведаеце, некалі я нарваўся на інтэрв'ю такога Романа Бессмертного. Гэта чалавек, які быў некаторы час паслом Украіны ў Беларусі. А яшчэ некалі раней ён быў адным з арганізатараў Майдану і в Украіне. І больш таго, ён быў чалавекам, які рыхтаваўся да таго, щоб Майдан быў такі, які ён быў, шмат год. І ён тлумачыў одну простую штуку. І в яго тлумачэнні, дарэчы, є і то, што тлумачыць, чаму на удзельнікаў і арганізатараў акцыі за межамі Беларусі оказывается такі моцны ціск. Дык вось он говорил так, что люди повинны иметь навык быть натрэніраваныя, выходить и нечто рабіць публично. Выходить на акции, на некие фесты. Потому что человек, нават калі хоча, не трэніраваны, не маючы звычки рухацца наперад публічна, не будзе патрэбны момант гэта рабіць вялікай доляй верагоднасці. І вось людзі все, якія арганізуюць акцыі, якія выходзяць на іх дагэтуль, гэта людзі, якія могуць стаць паступова касцяком зноў жа новых пратэстаў у Беларусі ў будучыні. І гэта разумее сістэма Лукашэнкі, і яна гэтага моцна баіцца. Яны думаюць, што гэтыя людзі якім-то чынам прасочацца ў Беларусь патрэбны момант і падымуць іншых. Бо трэба ж в тым ліку, щоб быў чалавек, які скажа: пашлі за мной, пашлі зробім акцыю, штосьці арганізуем, зробім мітынг. Многие, может, и готовы были выйти, але покуль их не позовут, они не пойдут. Нам пощастило тому, что, не глядя на то, что были все активные, ведомые люди, и которые мали этот навык, арестованные до дня выборов, з'явился таки Некста. Ну, он был ранее, але он з'явился в том плане, что он ризыкнул хоть дистанционно, просто телеграм, взять на себе смелость закликать людей выходить на протесты.
патрэбны момант такой вельмі важны. Таму Степан Куціла таксама войдзе ў гісторыю, і тыя, хто былі з ім в Нексце на той момант, гэта людзі, якія вывелі Беларусь. Вось менавіта пасля таго, што нарабіў Лукашенко, іншымі, хто вывеў людзей на вуліцы, было Некста, як па маей сціплай думцы. І пагэтаму нам трэба выходзіць на акцыі, трэба па розных прывадах арганізоўваць акцыі, фэсты. Дарэчы, яшчэ адна штука, чаму людзей багата было выйшла, таму што у мінулыя гады да 2020 года вельмі шмат разнастайных фэстаў праводзілася ў Беларусі. А фэст часцей за ўсё гэта, для многіх, як мінімум, людзей, гэта трэба сабрацца, выдзеліць час і кудысьці пайсці альбо паехаць. Нават калі это ў тваім горадзе, табе трэба сабрацца, дабрацца да месца, дзе праводзіцца той фэст, а это часта край горада, за пару кіламетраў ад яго, і там правесці хаця б пару гадзін чым-то займацца. Гэта заставляе людзей звыкаць да публічнай супольнай актыўнасці. Гэта, дарэчы, адна з прычын, чаму не толькі на арганізатараў акцыі за межамі Беларусі заводзяць крыміналкі, а чаму зараз знішчаюць большую частку фэстаў, якія былі раней. Таму што гэта трэніроўка людзей. І, на жаль, для нас, лукашысты, это разумеюць. Я так бачу. Яны баяцца, рэальна баяцца. Баяцца паўтарэння, баяцца, што паўтарэнне это будзе тады, калі Расія не зможа ім дапамагчы. Я спадзяюсь, што гэта будзе роўна так сама. Кацяр бродзіць. Што ж, спадарства, спадзяюсь, запісы мяне таксама хтосьці паглядзець, а трындзець сам з сабой фактычна я як-то больш не хочу на сёння. Что-то поломалось в Ютубе. Кто будет глядеть меня в записи, ставьте подобайку. Коли вы не в Беларуси, пишите комменты. Коли не подписаны на мой канал, подпишитесь, коли ласка. Подпишите хотя бы одного своего сябра. Может, таким чином я смогу нарешті перейти лічбу 1000 подписчиков. Приемно провести вам час, коли вы будете глядеть в записи мой стрим. И до побачення.